На Белсаті навіны коротка пра галоўнае распавяду я, Юлія Лабанова. Вітаю. Роўна 3 гады таму Расія пачала поўнамаштабнае ўварванне ва Ўкраіну. Владзімір Зеленскі падзякаваў украінцам за 3 гады супраціву. Прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі назваў страты украінцаў за перыяд вайны. Гэта 45 100 чалавек. А колькасць параненых 390 тысячаў. Пра страты Расіі публічна не кажуць, аднак BBC і медыязоне ўдалося высветліць імёны больш як 90 тысячаў загінулых расійскіх вайскоўцаў. Рэальная лічба загінулых паводле выданняў можа перавышаць 200 тысяч чалавек. Ваенная інтэрвенцыя ва Ўкраіну пачалася 24 лютага 2022. Армія Расіі пачала наступ на Кіеў, выкарыстоўваючы тэрыторыю Беларусі і абстрэл іншых украінскіх гарадоў. Владзімір Пуцін назваў напад спецыяльнай ваеннай аперацыяй. Еўразвяз зацвердзіў 16-ы пакет санкцыяў супраць Расіі. Ён утрымлівае індывідуальныя і эканамічныя абмежаванні. Прадугледжвае новы санкцыйны пакет і захады супраць рэжыму Лукашэнкі. Санкцыі ўведзеныя супраць 48 фізічных і 35 юрыдычных асобаў, адказных за дзеянні, якія падрываюць тэрытарыяльную цэласнасць і суверэнітэт Украіны. Пад абмежаванне трапілі 74 танкеры ценявога расійскага флоту, што перавозілі расійскую нафту ў абыход санкцыяў. Дадатковае абмежаванне супраць Беларусі паўтараюць гандлёвыя санкцыі, узгодненыя супраць Расіі. Між іншага, гэта датычыць продажу паслуг і праграмнага абсталявання, дэпазітаў, крыптавалютных актываў і транспарту. Еўразвяз вылучыць Украіне 3,5 мільярда еўра дапамогі ў сакавіку. Пра гэта заявіла старшыня Еўракамісіі Урзуля фон дэр Ляйен. Яна разам са старшынём Еўрапейскай рады Антоніо Коштам прыбыла ў Кіеў. Ва ўкраінскую сталіцу прыбываюць і іншыя лідары еўрапейскіх краінаў, а таксама прэм'ер-міністр Канады Джустэн Трудо. У Кіеве адбудзецца саміт з нагоды 3-й гадавіны поўнамаштабнай вайны. У ім возьмуць удзел 37 прадстаўнікоў, 13 асабіста і 24 онлайн. Папа Рымскі Францішак застаецца ў крытычным стане. У яго пачатковая стадыя нырачнай недастатковасці. Пра гэта паведамілі ў Ватыкане. Пантыфіку зрабілі пераліванне крыві для павышэння ўзроўню гемаглабіну. Таксама ў Ватыкане заявілі, што папа Рымскі застаецца бадзёрам і добра арыентуецца. У нядзелю пантыфік узяў удзел у святой імшы разам з тымі, хто клапоціцца аб ім у гэтыя дні, гаворыцца ў заяве. 14 лютага папу шпіталізавалі ў адну з больніц Рыму пасля таго, як цягам некалькіх дзён я адчуваў цяжкасці з дыханнем. Спачатку яго лячылі ад бранхіту, а затым дыягнаставалі пнеўманію абодвух лёгкіх. Трэба дома бываць часцей, трэба дома бываць не госцям, каб душою не ачарствець, каб не страціць святое штосьці. Радкі знаёмыя кожнаму беларусу. Сёння іх аўтару, народнаму паэту Беларусі, публіцысту і грамадскаму дзеячу Рыгору Барадуліну споўнілася б 90 гадоў. Рыгор Барадулін нарадзіўся 24 лютага 1935 года на хутары Верасоўка Вушацкага раёну. Пайшоў з жыцця ў 2014. Вершы паэта прасякнутыя любоўю да радзімы, глыбокай філасофіяй і трапным гумарам. З-пад пера Рыгора Івановича выйшла каля 70 кніг. Многія вершы пакладзеныя на музыку, а ягоныя творы перакладзеныя на 38 моваў свету. Акрамя таго, Барадулін сам быў добрым перакладчыкам. Дзякуючы яму беларусы могуць чытаць на роднай мове помнік старажытна-рускай літаратуры, слова пра паход іграў, творы Уільяма Шекспіра, Адама Міцкевіча ды іншых класікаў сусветнай літаратуры. У берасці на тэрыторыі юбілейнага рынку адбыўся пажар. Ратаўнікі, што прыбылі на месца здарэння, аператыўна ліквідавалі полымя. Абышлося без пацярпелых. Прычыну ўзгарання высвятляюць. Гарэлі 5 гандлёвых павільёнаў. Іх выкарыстоўвалі для продажу непрамысловых тавараў, у тым ліку вопраткі і побытавай хіміі. У Беларусі правялі маніторынг расійскай сеткі дыскаунтараў «Светлафор». Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю праверыла 22 аб'екты і на кожным з іх выявіла парушэнні правілаў. Асаблівую ўвагу прыцягнулі 3 крамы, там знайшлі пратэрмінаваную прадукцыю. Міністэрства выдала рэкамендацыі пра ліквідацыю праблемаў і забараніла рэалізацыю тавараў з парушаным тэрмінам прыдатнасці. Для таго ж ведамства разглядае калектыўны зварот працаўнікоў гандлёвай сеткі наконт умоваў працы. Шакавальнае здарэнне са шчаслівым фіналам. У Гомельскім раёне лось праваліўся пад лёд. На дапамогу прыехалі ратаўнікі і дапамаглі жывёліне выбрацца на бераг. Лось не пацярпеў і хутка знік у лесе. Кадры ратавальнай аперацыі вашай увазе.
гаспадарства, даведацца актуальныя навіны вы можаце і ў нашым тэлеграме. QR-код на вашых экранах. Подписывайтеся на канал, калі вы жывеце не ў Беларусі, каб быць у курсе апошніх падзеяў разам з Белсатам. У мяне на гэтым усе навіны. Падсумаванне інфармацыйнай карціны дня глядзіце о 20 аб'ектыве. Заставайцеся з Белсатам.